На Белсате «Объектив» подсумование головных новинок дня. С вами Юлия Лобанова. Добрый вечер. Працоўная міграцыя. Змена курсу на захад. У России сегодня так само конкретные экономичные проблемы. Там упали заробки. Новая пасада для Бабіча. І зноў з ухілам на Беларусь. Тыя пытанні, якія з'яўляюцца прыярытэтнымі для России, у якіх, в прынцыпе, вельмі някепска разбіраецца Бабіч, яны будуць вырашаць і дажимать. Сейчас вот мы видим зелень. Еще вчера мы видели дохлую рыбу. Чаму забрудзілася рака Дзітва? Беларусы ўсё часцей выязджаюць працаваць на захад, чымся ў Расію. Перадусім, працоўная міграцыя павялічылася ў суседнія Польшчу і Літву. Там чакаюць прадстаўнікоў разнастайных прафесіяў – афіцыянтаў, менеджераў, дактароў і выкладчыкаў. Тэндэнцыі на рынку працы вывучала Юлія Цяльпук. Potrafię policzyć na palcach jednej ręki ludzi, którzy chcą być kiedyś nauczycielami. Сёлета ў Польшчы доўга і масава страйкавалі настаўнікі, якія ў пераліку на рублі ў сярэднім зарабляюць 2100. Беларускі настаўнік атрымлівае роўна ўтрая менш, таму праца ў Польшчы для яго прывабная, гэтак і з іншымі прафесіямі. Тут работаю фитнес-инструктором, и я думаю, что там бы моя профессия была бы востребована. Я работаю на заводе «Химволокно». Это один из рентабельных заводов в Беларуси. И я знаю, что за рубежом там тоже есть конкуренция. Если язык знаешь, конечно. Польскі рынок для блізкіх і лёгка навучальных мове ўсходніх славянаў у Польшчы шырока адкрыўся ў апошнія гады. Найвялікшая хваля мігрантаў – грамадзяне Украіны. Шматлікія з іх, аднак, пакідаюць працу разам з заканчэннем паўгадовага побыту, які ім дазваляе бязвіз. Шмат беларусаў, якія вырашаюць прыехаць на працу ў Польшчу, маюць карту паляка. Валоданне гэтым дакументам кажа працадаўцы пра валоданне польскаю моваю. І другое, згодна з менталітэтам, калі беларусы вырашаюцца прыехаць, то гэта часцей ужо не на адзін год. З расійскага на заходні кірунак беларусы пачалі пераарыентоўвацца ў 2017-м. Сёлета ж у першай палове года Польшча і Літва афіцыйна ўладкавалі амаль столькі беларусаў, як летась за год. 527 і 410 адпаведна. Гэта крыху больш, чым прывабіла Расія, паказвае статыстыка Дэпартаменту грамадзянства і міграцыі МУС Польшчы. У России сегодня так само конкретные экономичные проблемы. Там упали заробки, знизились істотно. А Польша нават і падчас крызісу усе апошнія гады была бадай найбольш устойліва развіваючайся краінай не толькі ўсходняй Европы, але наогул Еўрапейскага звяза. Паўсотні зарэгістраваных у Беларусі кампаніяў займаюцца найманнем супрацоўнікаў для польскіх працадаўцаў ці кампаніяў-пасярэднікаў. Чакаюць тут не толькі працаўнікоў галіны абслугоўвання і будаўнікоў. Усё больш чуем пра тое, што патрабуюцца працаўнікі на больш складаныя месцы, спецыялізаваныя. Калі на польскім рынку працы назіраем недабор спецыялістаў, працадаўцы адкрываюць вакансіі для працаўнікоў з-за ўсходняй мяжы. На айчынным рынку працы недахоп вакансіяў, сціплыя заробкі ды эксклюзіўны для краінаў Еўропы ціск на часова беспрацоўных. Гэтак званы дэкрэт аб дармаедах змушае людзей плаціць за гэты статус. Таму за мяжу едуць і беспрацоўныя. Зараз адгукаецца, а яшчэ больш адгукнецца наперадзе, таму што мы губляем, напэўна, лепшы свой кадравы патэнцыял найбольш маладых, ініцыятыўных і прасунутых людзей. Паводле разлікаў польскага боку, гэты працэс сёлета можа паскорыцца нават у 10 разоў. Юлія Цяльпук, Белсат. Калі ж працаўнікі з Беларусі з'язджаюць за мяжу, ці азначае гэта, што свабодных вакансій у нашай краіне становіцца больш? Ці лёгка ўладкавацца хаця б дворнікам? Сітуацыю высвятляла Вольга Старасціна.
Хтосьці ў гэтыя летнія спякотныя дні марыць пра адпачынак ад працы. Для іншых жа мара знайсці добрую працу. Ці ёсць праблемы з працаўладкаваннем у горадзе над Дзвіною, або працу знайсці нескладана? Мы запыталі у жыхароў Віцебску. Легко. Было бы такое желание, и все, и работа будет. Нетрудно. Надо просто найти свое любимое дело. Тяжело на самом деле, довольно тяжело. Трудно, особенно если чуть-чуть возраст. А калі да ўзросту дадаць яшчэ і праблемы са здароўем. Много людей, которые хотят работать, найти более легкую, а инвалиды уже, наверное, в последней очереди. Им тоже, конечно, сложнее, потому что держать их никто не хочет. Ужо 7 месяцаў шукае працу 59-гадовы віцеблянін Юрый Качаргін. Всю жизнь отработал на белорусской железной дороге, 41 год стажа. В 2016 году так получилось, что мне сделали операцию. Получилась онкология. Ну і далі вторую групу. Летась у лістападзе падчас перакамісіі спадару Юрыю далі трэцюю групу – працоўную. Ён стаў на ўлік у Цэнтр занятасці насельніцтва, але і там не дапамаглі знайсці працу. Все от нас отнекивают. Они даже не спрашивают ни группу, ничего, а сразу 59 лет. Так, извините, мои дорогие, а почему тогда пенсионный возраст, это повышение? Як інвалід другой групы, спадар Юры атрымліваў пенсію 300 рублёў, на трэцяй жа усяго 200. Да пенсіі ж па ўзросце мужчына мусіць адпрацаваць яшчэ 3 гады. Я готов и дворником, и сторожем пойти работать. Но дворником тяжелая работа. Ну а что делать? Я с удовольствием пойду. А куда денешься? Некуда. Праверыць сітуацыю на рынку працы пастанавілі і мы. Вакансія ў вартаўніка на старонцы службы занятасці не было ніводнай. Дворніка цэлых 3. Але ўладкавацца на першую з іх у гімназію цяпер немагчыма. Звоните после 4 июля, потому что наш завхоз в отпуске. Только он будет принимать на работу. У дзіцячым садку, дзе прапановваюць заробак ад 165 рублёў, ужо не патрэбны працаўнік. Уже все. Нет, уже прислали нам человечка сегодня с биржи. У сярэдняй школе один нумар не адказвае, а іншы, пададзены службою занятасці, належыць прыватнай асобе, якая ўвогуле не з Віцебску. Я вообще там не работаю. Я не знаю, почему мой телефон там. Для нас гэта толькі 3 няўдачы. Спадар Юры за 7 месяцаў шукання працы такое чуў сотні разоў. Апошняя надзея мужчыны – размова з кіраўніком Віцебскай вобласці. Хочу к Николаю Николаевичу обратиться, Черсневу, насчет этой проблемы. Пускай он подумает вместе с облздравотделом о наших судьбах, потому что нас бросают нищету. Тым часам пенсійны ўзрост у Беларусі кожны год павялічваецца на паўгода. Ці павялічваецца колькасць працоўных месцаў і працаздольнасць людзей сталага ўзросту. Вольга Старасціна, Белсат. Былы расійскі амбасадар у нашай краіне Міхаіл Бабіч атрымаў новую пасаду. Ён стаў намеснікам міністра эканамічнага развіцця Расіі, ажно 12-м. Якія цяпер абавязкі ў Бабіча і ці далёка ён адышоў ад Беларусі? Ірына Дарафійчук. Новая пасада ізноў так ці іначай датычыць Беларусі. У міністра эканамічнага развіцця Расіі з'явіўся новы намеснік. На гэтую пасаду Дмітрий Мядзведзеў прызначыў Міхаіла Бабіча, былога амбасадара ў Беларусі, вядомага не самымі сяброўскімі стасункамі з Александром Лукашэнкам. Палітолог Андрей Суздальцаў адзначае, што менавіта гэтае міністэрства займаецца фарматам інтэграцыі Беларусі і Расіі. Взяли такой штаб, где вырабатываются какие-то решения, касающиеся интеграции евразийской и российско-белорусской. Не забываем то, что Максим Орешкин, министр, глава Минэкономразвития, и возглавляет, и вместе с своим коллегой из Минска, господином Крутых, возглавляет межгосударственную комиссию по интеграции российско-белорусской. Пацвярджае інфармацыю, што Бабіч будзе займацца інтэграцыйнай тэматыкай і афіцыйны прадстаўнік Крамля. Мы ведаем, што ў Бабіча дастаткова высокі ўзровень экспертызы ў гэтай галіне, які ён, безумоўна, зможа выкарыстаць для паскарэння разнастайных інтэграцыйных працэсаў. На думку палітолагаў, менавіта Бабіч будзе рэалізоўваць тое, што напрацуе найвышэйшы дзяржаўны савет гэтак званай саюзнай дзяржавы. Прызначэнне яго намеснікам міністра ў такое міністэрства сведчыць аб тым, што тыя пытанні, якія з'яўляюцца прыярытэтнымі для Расіі, у якіх, в прынцыпе, вельмі някепска разбіраецца Бабіч, яны будуць вырашаць і дажымаць.
Гэта пытанне і кампенсацыі за неякасную нафту, і працягу праграмы вайскова-тэхнічнай супрацы. Трэцяе, што і цікавіць, і хутчэй за ўсё будуць даціскаць, гэта атрыманне кантрольнага пакету хаця б аднога нафтаперапрацоўчага прадпрыемства, альбо нафтана, альбо мазырскага. Урады дзвюх краінаў маюць падрыхтаваць дарожную мапу развіцця інтэграцыі да 21 чэрвеня, калі мае адбыцца сустрэча прэм'ер-міністраў Беларусі і Расіі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Усё менш расейцаў давяраюць Уладзіміру Пуціну. Пра гэта сведчыць апошняе пытанне ўсерасійскага цэнтру вывучэння грамадскай думкі. Гэтак давер да Пуціна з 72% у траўні упаў да 71%. Апытанне трэці раз праводзяць паводле новай методыкі. Рэспандэнт мусіць адказаць, якому з 5 палітыкаў найбольш давярае. Раней сацыёлагі пыталі агульна, каму з палітыкаў вы давяраеце. Пры гэтым можна было назваць любое імя. Паводле апошняга апытання, праведзенага старой методыкаю, рэйтынг Уладзіміра Пуціна складаў усяго 31%. 5 гадоў зняволення з канфіскацыяй маёмасці і выплата 2,5 мільёнаў рублёў для кампенсацыі нясплочаных падаткаў. Суд Кобрынскага раёну пакараў арганізатара экспарту ў Расію санкцыйнай садавіны і гародніны. Крымінальную справу за ўхіленне ад аплаты падаткаў у асабліва буйным памеры ў дачыненні грамадзяніна Расіі, дырэктара прадпрыемства «Эліт Овощторг Транс», Кобрынскі аддзел дзяржкантролю распачаў летась. Следства высветліла, што прадпрыемства набывала польскія яблыкі і турэцкія таматы, афіцыйна ўвозіла іх у Беларусь з выплатаю неабходных мытных плацяжоў. Паводле бухгалтарскага ўліку прадукцыю прадавалі на беларускіх рынках, але насамрэч яе накіроўвалі на маскоўскі рынак. За 2016-2017 гады і першы квартал 2018 прадпрыемства «Эліт Овощторг Транс» адправіла ў Расію больш за 1000 великагрузных аўтамабіляў з санкцыйнымі прадуктамі. Трохі больш за 1 рубель. Такую кампенсацыю могуць атрымаць пасажыр цягніка, які напярэдадні ехаў з Гомля ў Менск і зламаўся ў раёне Жлобіна. Штадлер доўгі час разам з пасажырамі прастаяў на спёцы, а ў выніку спазніўся на 4 гадзіны. 3% от стоимости билета за каждый час задержки. Это получается, у нас 4 часа было 12% от стоимости билета. Когда я пришла туда к кассам, одна женщина уже поменяла билет на рубль 66. На сайце беларускай чыгункі паведамляюць, што прычынай узбою электрычнай сістэмы цягніка сталася тэхнічная няспраўнасць, якая высвятляе адмысловая камісія. Выйшлі на прыступкі лідскага райвыканкаму, каб прыцягнуць увагу ўладаў да экалагічнай катастрофы. Жыхары Ліды абураныя станам мясцовай ракі Дзетва. Некалі чыстыя воды вадаёму зазналі моцнае забруджанне, смурод і мор рыбы. Прычыны праблемы высвятляла Наста Каханович. Лічанка Вольга 8 гадоў таму набыла лецішча на маляўнічым беразе Дзетвы. Разам з сям'ёй жанчына добраўпарадкавала бераг, і ўся сям'я штогод улетку купалася ў рацэ. Вода была прозрачна. Находясь здесь, мы могли видеть дно на том берегу. Настолько она была чистая вода, прозрачный песочек. Сейчас вот мы видим зелень. Еще вчера мы видели дохлую рыбу, но она уже по течению уплыла. Тыдзень таму мясцовыя жыхары заўважылі, што вада ў рацэ стала бруднаю. Да таго ж з'явіўся непрыемны пах. Мясцовыя актывісты пачалі разбірацца ў сітуацыі. Зараз рыбы тут уже пагніла, яна патанула і чайкі расцягалі. На відэо добра бачна, колькі тут рыбы, якіх памераў, ад малькоў да трафейных экземпляраў. Адносна мора рыбы старшыня Лідскай гарадской інспекцыі яшчэ на мінулым тыдні супакойваў чытачоў мясцовай газеты. Усё сведчыць аб прыроднай з'яве. Рыбе проста не стае кіслароду, і яна задыхаецца. Што датычыць знешняга выгляду і паху, пад уздзеяннем высокіх тэмператураў трава і рыба гніюць. Але ці спякота прычына бруднай вады? У раку Дзетву ўпадае безыменны ручай. Менавіта з-за яго вада ў рацэ такая брудная. Вось тут выразна відаць, як воды ручая псуюць раку Дзетву. Актывісты ў пошуках прычыны прайшлі ўздоўж ручая і знайшлі трубу са сцёкамі ад розных установаў. З трубы цячэ ўвесь час, але маленькі струмянёк цёк, паху не было. Ну і напор тут, пэўна, з десятак кубаметраў у хвіліну выліваецца. Таму можна ўявіць, што вось за тыдзень колькі гэтага бруду вылілася. Тут десяткі тонаў, калі не десяткі тысячаў тонаў.
Ужо тыдзень жыхары спрабуюць датэлефанавацца ў інспекцыю прыродных рэсурсаў, але марна. Ад безвыходнасці яны патэлефанавалі ў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Тут занят телефон, запишите номер телефона. Вы знаете, очень удивительно, но он занят целую неделю. Удзельнікі садовага таварыства «Прыазёрнае» цяпер у разгубленасці. Прошла уже неделя, и в течение целой недели абсолютно ничего не происходит, да? Ни один, кроме вас, к нам сюда никто не приехал. Ни охрана природы, ни санстанция, абсолютно никто. Цяпер з дапамогаю мясцовых актывістаў удзельнікі садовага таварыства збіраюць подпісы пад зваротам у прокуратуру і гарадскую інспекцыю прыродных рэсурсаў з патрабаваннем разобраться ў ситуации. В прошлом году у нас был, что-то было, вот начиналось подобное, это был единичный выброс. Мы написали письмо, как-то отреагировали, все, устранили проблему. В этом году мы думали, что примерно то же самое, так же оно все и прекратится. Но, к сожалению, оно все просто усиливалось. Атрымаць каментар у Лідскай інспекцыі прыродных рэсурсаў выявілася няпроста. Кіраўніка няма на месцы, а ягоны намеснік ад размовы з журналістамі адмовіўся. Не уполномочен комментировать вопрос. Такие вопросы надо задавать начальнику инспекции. Хто адказны за скідванне бруднай вады, бліжэйшымі днямі будуць разбірацца дзяржаўныя органы. Наста Каханович, Белсад. Праз 3 тыдні ў Менску распачнуцца другія еўрапейскія гульні. Па ўсёй сталіцы размешчаныя выявы талісману падзеі Ліса Лесіка. Ён жа стаўся і галоўным тэматычным сувенірам. А якія нетыповыя падарункі можна правесці з Менску? Іх шукаў Зміцер Міцкевіч. Шапік хутка смачна, банка згушчанага малака, трактар і, канешне ж, аўтазак. Простыя рэчы, якія даўно ўжо з'яўляюцца сімвалам пэўнай часткі жыцця кожнага беларуса. Значкі з выяваю гэтых ды іншых знаёмых нам прадметаў – класны спосаб распавесці замежным турыстам пра айчынную штодзённасць. Крама «Зорка Венера» спрабуе адлюстроўваць у значках розныя з'явы сучаснай Беларусі. Напрыклад, жоўтыя вазы з праспекту Незалежнасці, што зрушылі сёлета жыхароў Менску, ці запаветны заробак па 500. А прэзентацыя значка з ружовым аўтазакам адбылася акурат у дзень адстаўкі міністра ўнутраных справаў Ігора Шуневіча. Есть наши значки такие субъективные. Мы не претендуем на звание сувенир или символ Беларуси, но это то, как мы ее видим, то, что мы видим каждый день вокруг. И мы решили выбрать какие-то такие вещи, которые не лежат на поверхности, но в то же время про них знает каждый белорус, и даже иностранцы знают. А якія сімвалы ўзяць з сабою на сувенірах параілі б замежнікам жыхары сталіцы? Там зубр, бусел, то есть нашу краину нарисовать, да, там. Национальная библиотека, правильно. Всего хватает. Брестская крепость. Герб, флаг, что-нибудь такое. Еще пропоновала бы красный костюм привезти. Зубр, беловежский зубр. Это, я думаю, что это чисто белорусское. Может быть, что-то с изображением зубра. Олимпийские игры, там же лисенок, поэтому, может, лисенка какого-нибудь. Или там девушку белорусскую. Не дзіва, што і ў большасці шапікаў у цэнтры гораду асабліва арыгінальных сувеніраў не знайсці. Хоць там дастаткова і нацыянальнай сімволікі, і дзівосаў. Аблавухі, матрошкі, сімволіка СССР і нават савецкія пілоткі з надпісам «Патрульна-пастовая служба». Как такового бренда Беларуси у нас до сих пор нету, его пробовали создавать. Через такие простые вещи рассказывать про нашу страну, это, мне кажется, круто и действительно расширяет какой-то кругозор о Беларуси, потому что мы, конечно же, не про только автозак рассказываем, а и про другие какие-то вещи. У нас общей сложностью уже почти 30 видов разных пинов вышло, и это такие, как и какие-то отсылки к искусству. Часто у нас какая-то еда выходит, там вот банка сгущенки очень популярна. Паводле Васіля Белька, менавіта лакальныя мемы і робяцца цяпер найбольш папулярнымі з'явамі ды аб'ектамі для турыстаў, бо жаданне пагрузіцца ў мясцовую атмасферу пераважае над простымі сімваламі. Сітуацыя ўжо класічная. Пакуль прыватныя ініцыятывы спрабуюць праз сувеніры распавесці пра беларускія рэаліі, улады запоўнілі всю сталіцу агромністымі выявамі афіцыйнага талісмана другіх еўрапейскіх гульняў Ліса Лесіка. Ці пад яскравую абгорткаю замежнікі ўбачаць сапраўдную рэчаіснасць з яе плюсамі і мінусамі, даведаемся ўжо ў самым хуткім часе. Зміцер Міцкевіч, Белсад.
І напрыканцы выдання традыцыйна пра надвор'е. Заўтра ў Беларусі пераважна без ападкаў і моцнай спёкі. Падрабязней пра зімгненне на мапе. А я, Юлія Лабанова, развітваюся з вамі да заўтра.